Затым падобнае валадарства нябеснае чалавеку, гаспадару дома, які выйшаў на досведку наймаць работнікаў у вінаграднік свой. Учыніўшы з работнікамі пагаджэнне па дынару за дзень, ён паслаў іх у свой вінаграднік. І выйшаўшы каля гадзіны трэцяй, убачыў іншых, што стаялі на рынку без работы, і сказаў ім: «Ідзіце і вы ў вінаграднік, і што будзе справядліва, дам вам». І яны пайшлі. Ды зноў выйшаў каля шостай і каля дзевятай гадзіны і зрабіў падобнае. Ды яшчэ каля гадзіны 11-й выйшаў і знайшоў іншых, што стаялі, ды кажа ім: «Што вы тут стаіце цэлы дзень бяздзейныя?» Кажуць яму: «Бо ніхто нас не наняў». Ён кажа ім: «Ідзіце і вы ў вінаграднік мой, і што будзе справядліва, дам вам». А калі настаў вечар, сказаў гаспадар вінаградніка загадчыку свайму: «Скліч работнікаў і дай ім плату, пачынаючы ад апошніх, а канчаючы першымі». І калі прыйшлі тыя, што каля 11-й гадзіны наняліся на работу, атрымалі па дынару. Калі ж прыйшлі першыя, думалі, што болей атрымаюць, але і яны атрымалі па дынару. Дык узяўшы, наракалі на гаспадара, кажучы: «Гэтыя апошнія адну гадзіну працавалі, а ты прыраўняў іх да нас, а мы ж пераносілі цяжар дня і спякоту». А ён, адказваючы аднаму з іх, сказаў: «Дружа, не зрабіў я табе крыўды, ці ж ты не ўмовіўся са мной за дынар? Дык вазьмі, што тваё, і ідзі, бо хачу і гэтаму апошняму даць, як і табе. Ці ж не можна мне рабіць з маім, што хачу, і ці ж вока тваё зайздроснае ад таго, што я добры? Так будуць апошнія першымі, а першыя апошнімі, бо многа пакліканых, але нямнога выбраных». І ўваходзячы ў Ерузалім, Ісус адвёў асобна 12 вучняў і сказаў ім па дарозе: «Вось мы ўваходзім у Ерузалім, і Сын Чалавечы будзе выдадзены першасвятарам і кніжнікам, і асудзяць яго на смерць, і выдадуць яго на ганьбаванне паганам, на бичаванне і ўкрыжаванне, і трэцяга дня ўваскрэсне». Тады падышла да яго маці сыноў Зебядзеевых з сынамі сваімі, кланяючыся і просячы нечага. Ён сказаў ёй: «Чаго ты хочаш?» Яна гаворыць яму: «Скажы, каб гэтыя два сыны мае ў валадарстве тваім сядзелі адзін праваруч цябе, а другі леваруч». Але Ісус, адказваючы, сказаў ёй: «Не ведаеце, чаго просіце. Ці можаце піць келіх, які я буду піць, ці хрысціцца хрышчэннем, якім я хрышчуся?» Яны кажуць яму: «Можам». Ён гаворыць ім: «Так, келіх мой піць будзеце, і хрышчэннем, якім я хрышчуся, хрысціцца будзеце. Але дазволіць сядзець ад мяне праваруч ці леваруч, гэта не маё, але каму прыгатавана айцом маім». І пачуўшы гэта, 10 разгневаліся на двух братоў. Але Ісус паклікаў іх да сябе і гаворыць: «Вы ведаеце, што князі народаў пануюць над імі, і магнаты трымаюць уладу над імі. Не так будзе паміж вамі, але хто хацеў бы сярод вас быць большым, будзе вашым слугою. І хто сярод вас хацеў бы быць першым, будзе вашым слугою. Падобным чынам і Сын Чалавечы не прыйшоў, каб яму служылі, але каб ён служыў, ды аддаў душу сваю як адкупленне за многіх». І калі яны выходзілі з Ерыхона, ішлі ўслед за імі вялікія натоўпы. І вось двое сляпых, што сядзелі пры дарозе, пачулі, што праходзіць Ісус, і закрычалі, кажучы: «Злітуйся над намі, Госпадзе, сыне Давіда». А людзі сварыліся на іх, каб маўчалі, але яны яшчэ гучней крычалі: «Злітуйся над намі, Госпадзе, сыне Давіда». І спыніўся Ісус, і паклікаў іх, і гаворыць: Што вы хочаце, каб я вам зрабіў? Яны кажуць яму: Госпадзе, каб адкрыліся нам вочы. І пашкадаваўшы, Ісус дакрануўся да вачэй іх, і яны адразу сталі бачыць і пайшлі за ім.